Сярод нашай моладзі прыехалі таксама ў Воранава моладзь з парафіі Грандзічы, з парафіі Путрышкі. Вельмі рады мы таму, што таксама моладзь з усёй дыяцэзы ўдзельнічае ў гэтых дыяцэзіяльных днях моладзі. Дарагая моладзь, скажыце мне, калі ласка, патронам з'яўляецца слуга Божий Ян Павел II. А для вас гэта выхаваўца, гэта навучыцель, гэта аўтарытэт, гэта прыклад жыцця, альбо гэта звыклы чалавек? Для нас, для молодых, Ян Павел II является примером подражания, с которого мы берем пример, потому что он жил в наше время вместе с нами. А вы хотели сюда приехать у Воронова? Чакали гэтага дня? А яшчэ такое пытанне, а моладзь у ваших парафіях, яна любіць касцёл, ходзіць да касцёла? Конечно. А я слышал, что сегодня Путрышкі Грандзічы заспевали наилепшую на презентации групп песню. Калі ласка, как вы можете, может нам одну зворотку, один припев заспевайте. Желаем, чтобы все были здоровы, и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтоб с Христом вы жили и в костел ходили, и чтобы об этой встрече мы не забыли, чтоб с Христом вы жили и в костел ходили, и чтобы об этой встрече мы не забыли. Я жадаю вам з усяго сэрца, каб вы ходили ў касцёл, каб вы касцёл кахалі, каб вы слухали благословенного Яна Павла II. Шчасць Божа! Шчасць Божа!